Мировая классика для всех. У микрофона Александр Володченко.
Добры дзень, паважаныя сябры. Я вельмі рады зноў сустрэцца з вамі у чарговым выпуску культурна-асветніцкага цыкла «Класіка для ўсіх». Наша сённяшняя музычная вандроўка адбудзецца ў Літву, дзе мы пазнаёмімся з вамі з жыццём і творчасцю геніяльнага кампазітара і мастака Мікалоюса Константінаса Чурлёніса. Нашу праграму адкрылі два накцюрны для фартэпіяна сола гэтага літоўскага аўтара ў выкананні вядомага сучаснага армянскага піяніста і кампазітара Хайка Мелікяна. Сусвет уяўляецца мне вялікай сімфоніяй. Людзі як ноты пісаў Мікалоюс Константінас Чурлёніс. Няма межаў паміж мастацтвамі, музыка аб'ядноўвае ў сабе паэзію і жывапіс і мае сваю архітэктуру. У адным са сваіх дзённікаў кампазітар таксама пісаў: «Не ведаю, куды знікае час, куды сыходзіць усё. А я падарожнічаю па далёкіх гарызонтах свету сваёй мары, свету, які можа і крыху дзіўны, але мне ў ім так добра». Вось і мы з вамі, паважаныя слухачы, сёння паспрабуем заглянуць у музычны і жывапісны свет гэтага геніяльнага майстра, чыя мастацкая спадчына падчас жыцця творцы засталася амаль незразумелай, але і да гэтай пары яна не перастае прывабліваць звычайных людзей сваёй таямніцай і загадкавасцю. За кароткае дзесяцігоддзе інтэнсіўнай творчай працы кампазітар і мастак стварыў каля 400 музычных твораў і больш за 300 карцін і твораў графікі. Спрабаваў ён сябе і ў літаратуры, але свае літаратурныя доследы не публікаваў. Паэтычныя выказванні літоўскага творцы засталіся ў яго альбомах і лістах да жонкі Соф'і Кімантайте. Перад тым, як далей распавесці пра жыццё і творчасць Чурлёніса, давайце паслухаем некалькі музычных твораў кампазітара. У выкананні піяністкі Александры Йозапінайте «Эсма» прагучаць 4 прэлюдыі для фартэпіяна.
Мікалоіус Канстанцінас Чурлёніс жыў у мудрагелістым фантастычным свеце, які, паводле яго слоў, можа падказаць толькі інтуіцыя. Ён любіў бываць сам-насам з прыродай, праводзіць заход сонца, блукаць ноччу па лесе, ісці насустрач навальніцы. Слухаючы музыку прыроды, у сваіх творах ён імкнуўся перадаць яе вечную прыгажосць і гармонію. Выявы яго твораў умоўныя, ключ да іх знаходзіцца ў сімволіцы народных літоўскіх легенд, у тым адмысловым зліцці фантазіі і рэчаіснасці, якой уласціва народнаму светаадчуванню. Народнае мастацтва павінна стаць падмуркам нашага мастацтва, пісаў кампазітар. Літоўская музыка ў народных песнях. Гэтыя песні нібы груды каштоўнага мармуру і чакаюць толькі генія, які здолее стварыць з іх несмяротнае тварэнне. Менавіта літоўскія народныя песні і паданні і казкі выхавалі ў Мікалоіусе Канстанцінасе Чурлёнісе выбітнага мастака. З ранняга дзяцінства праніклі яны ў яго прытомнасць, сталі часткай душы, занялі месца побач з музыкай Іаганна Себасцьяна Баха, Петра Ільіча Чайкоўскага. Прапаную паслухаць адзін з цудоўнейшых твораў кампазітара, прагучыць сімфанічная уверцюра «Кістуціс», якая малюе вобраз легендарнага літоўскага князя, які праславіўся ў барацьбе з крыжакамі тэўтонамі. Выконвае кампазіцыю літоўскі нацыянальны сімфанічны аркестр пад кіраўніцтвам вядомага сучаснага дырыжора Мадэстаса Пітрэнаса.
Мікалоіс Канстанцінас Чурлёнец нарадзіўся 22 верасня 1875 года ў маленькім літоўскім мястэчку Варэне. Яго бацька служыў арганістам у царкве, а маці працавала прыслугай у багатай графскай сям'і. Кастукас, так родныя звалі будучага кампазітара і мастака, быў старэйшым дзіцём. Акрамя яго ў вялікай дружнай сям'і раслі яшчэ 4 сыноў і 4 дачкі. Малодшыя дзеці потым усё жыццё ўспаміналі пра бацькоўскі клопат і каханне старэйшага брата. Маці сямейства прывівала дзецям любоў да мастацтва. Яна была нядрэнна адукаваная, добра валодала нямецкай, польскай і літоўскай мовамі, выдатна спявала і валодала рэдкім дарам апавядальніцы. Дзяцінства Кастукас правёў у Друскеніках, ціхім курортным мястэчку на поўдні Літвы. Цікава, што друска ў перакладзе з літоўскага азначае соль. Мікалоіс Канстанцінас Чурлёнец явіць сябе такой соллю роднай зямлі, самым вядомым літоўскім мастаком і кампазітарам. А Друскінінкай так і застанецца для яго любімым куточкам на зямлі. Кожнае лета ён будзе імчацца сюды, адпачываць ад мітусні гарадоў пад родным небам і чэрпаць натхненне, атрымліваючы асалоду ад любімых прастораў. Некаторая непасрэднасць, погляд на свет вачыма дзіцяці пройдзе лейтматывам праз усё творчае жыццё майстра. Успаміны са шчаслівага дзяцінства унясуць у яго сумныя і сур'ёзныя карціны магутны элемент стваральнага святла і размалююць філасофскія пошукі пырскамі прастаты. Граць на піяніна Кастукас пачаў пад кіраўніцтвам бацькі ў 6 гадоў, які адразу заўважыў схільнасці хлопчыка да музыкі і ўмела накіроўваў яго, даючы першыя ўрокі. Для небагатай сям'і купля нот была дарагім задавальненнем, бо за імі трэба было ехаць у вялікі горад, але сям'я ішла на такія выдаткі, адукацыя дзяцей і раскрыццё ў іх свабоднага творчага духу з'яўлялася галоўнай задачай сямейнага выхавання. Некаторы час з Кастукасам музычнымі заняткамі займалася гувернантка з багатай сям'і, дзе працавала яго маці. Але манатонныя заняткі хутка надакучылі хлопчыку, і ён заявіў, што яму значна цікавей складаць музыку, а не развучваць чужыя п'есы. Ужо тады маленькі Чурлёнец любіў падоўгу імправізаваць. Ён апускаўся ў прастору музыкі, рэальны свет адыходзіў і раствараўся, а на яго месца прыходзіла нешта невядомае, ісціна праяўленае гукамі. Ноты маленькі кампазітар запісваць не паспяваў, не хацеў адрывацца ад шчасця, баяўся страціць радасць. Такое стаўленне застанецца ў яго на ўсё жыццё, ніколі майстар не будзе даваць руціне мяшаць яго творчаму парыву. Паслухаем, паважаныя слухачы, наступныя фартэпіянныя творы кампазітара. Музычны момант, ойча наш і 3 восеньскія п'есы на адну тэму. Выконваюць кампазіцыі піяністы Хайк Мелікян і Руза Рубакіте.
1889 годзе клопатамі сябра сям'і лекара Юзефа Маркевіча Кастукас быў залічаны ў аркестровую школу князя Агінскага, унука таго самага Міхала Клеафаса Агінскага, які напісаў знакаміты паланэз «Развітанне з радзімай». Школа знаходзілася ў горадзе Плунзе за 300 кіламетраў ад Друскіненкая. І юнаму музыку прыйшлося ўпершыню пакінуць сцены роднай хаты і паехаць ад бацькоў так далёка. Князь Агінскі, вядомы філантроп і меламан, утрымліваў бясплатную музычную школу з інтэрнатам для аркестрантаў. Для адораных падлеткаў з літоўскіх небагатых сем'яў гэта была практычна адзіная магчымасць атрымаць прафесійныя музычныя веды. Князь хутка разглядзеў у Чурлёнісе выдатны талент і выдатныя чалавечыя якасці. Нягледзячы на вялікую розніцу ва ўзросце, яны пасябравалі і ставіліся адзін да аднаго з вялікай павагай. Іх сяброўства працягвалася каля 15 гадоў, да самай смерці Агінскага. Князь адыграў ключавую ролю ў юнацтве і станаўленні будучага майстра як музыканта. У гады вучобы Чурлёніс навучыўся граць на флейце і заняўся кампазітарскай дзейнасцю. Музыка стала для яго ўсім. Ён занурыўся ў творчасць цалкам, з галавой, убіраў новыя веды і эмоцыі, смакаваў музычную гісторыю, узняўся ў імправізацыях. Ігра ў аркестры давала новыя адчуванні і перажыванні, пачуццё згуртавання агульнай справы і адзінага творчага дыхання. Поспехі Чурлёніса ў кампазіцыі дазволілі яму удастоіцца вялікага гонару, выконваць музыку ўласнага сачынення складам школьнага аркестра. У такія моманты ён нібыта знаходзіўся ля самага алтара ў цудоўным храме, імя якому музыка. У палацы, дзе размяшчалася школа, была велізарная бібліятэка, а наваколле так і вабілі да чытання і разважанняў. Гуляючы па парку і атрымліваючы асалоду ад прыгажосцяў наваколля ў Плунге, Кастукас пачаў маляваць. Проста так, без кіраўніцтва. Ён замалёўваў усё, што траплялася яму на вочы. Патаемныя куткі парка, дагледжаныя домікі, мясцовых жыхароў, твары сяброў, калег па аркестры. Але на той момант гэта было проста захапленнем і хобі. Галоўным запалам юнага Чурлёніса ў тыя гады была выключна музыка. У 1894 годзе, дзякуючы матэрыяльнай падтрымцы князя Агінскага, Кастукас, які ўжо стаў Канстанцінасам, паступіў на вучобу ў Варшаўскі музычны інстытут у клас кампазіцыі да выбітнага польскага кампазітара і педагога Зыгмунта Наскоўскага. Гэта было не проста велізарным поспехам, але падзеяй, падобнай на цуд. Мастацкі свет для Канстанцінаса Чурлёніса значна пашырыўся. Прапаную ў якасці музычнага перапынку паслухаць псіхалагічна-драматычнае алегра і грацыёзны мінуэт кампазітара, першую і трэцюю частку яго скрыпічнага квартэта ў выкананні вільнюскага струннага квартэта.
Варшава ў канцы 19 стагоддзя ўяўляла сабой сапраўдны культурны цэнтр былых зямель Рэчы Паспалітай, і кожны малады музыкант марыў сюды патрапіць, каб развіць свае творчыя таленты. Тут кіпела актыўнае канцэртнае жыццё, выступы мясцовых і замежных піяністаў, дырыжораў, багаты рэпертуар опернага тэатра. У музеях праходзілі цікавыя выставы і была вялікая музычная бібліятэка, у якой так проста можна было знайсці патрэбныя ноты. Музычныя прыхільнасці маладога Мікалоюса Канстанцінаса Чурлёніса ў тыя гады разнастайныя. У Бетховене яму падабаўся гераічны драматызм, а ў Вагнера бліскучая сакавітасць. Шапен прыцягваў багаццем сваіх пачуццяў ад лёгкага суму да пафаснага трагізму, але Бах засланяе ўсіх кампазітараў сваёй глыбінёй і веліччу, сваім маштабам. Паступіўшы ў музычны інстытут спачатку вучыцца на піяніста ў клас прафесара Тадэуша Бжезіцкага і прафесара Антонія Сыгетынскага. Ужо праз год Чурлёніс перавёўся на факультэт кампазіцыі. Такая пераменлівасць працягнецца ў яго жыцці і далей. Стаўшы кампазітарам, ён пачне вучыцца жывапісу. Душа Мікалоюса Канстанцінаса Чурлёніса была неспакойнай і мітуслівай. Велізарны талент не даваў яму шансу да спакойнага і мернага жыцця. У музычным інстытуце завязваецца сяброўства літоўскага кампазітара з Эўгеніюшам Мараўскім Дамбровай, які стаў пасля вядомым польскім музыкантам і кампазітарам. А да сястры Мараўскага Марыі ў Чурлёніса ўспыхваюць далікатныя пачуцці, якія азарылі жыццё ў чужым горадзе і сталі крыніцай светлых перажыванняў. Але, на жаль, палкі раман двух выдатных людзей так і не атрымаў працягу. Бацька Марыі забараніў дачцэ нават думаць аб шлюбе з жабраком-музыкантам і аддаў замуж за багатага ўдаўца. Канстанцінас і Марыя засталіся добрымі сябрамі да канца жыцця. Жывучы ў вялікім горадзе, Мікалоюс Канстанцінас Чурлёніс адчуў выварат жыцця. У адрозненні ад маленькіх патрыархальных мястэчкаў, вялікі горад узмацняў кантрасты. Бедныя былі яшчэ бядней, а багатыя багацей. Гора паглыблялася, а разбэшчанасць пашыралася. Тут, у Варшаве, малады літоўскі кампазітар зразумеў, што добрая адукацыя яшчэ не робіць чалавека прыстойным, а прыналежнасць да вышэйшага свету не дадае высакароднасці. Несправядлівасць, глупства і крывадушнасць явілі свой агідны аскал. Чурлёніс назіраў навакольны свет, рабіў высновы і назапашваў уражанні ў сваім чулым і трапяткім сэрцы. За гады вучобы Мікалоюс Канстанцінас Чурлёніс напісаў у якасці вучэбных заданняў каля 25 фуг. Ён стаў не толькі прафесійным кампазітарам, але і патраціў шмат сіл для атрымання агульнай адукацыі. Шмат чытаў, вывучаў філасофію, гісторыю, матэматыку, касмалогію, спрабаваў асэнсаваць свае карані ў складаным і заблытаным свеце. Усведамленне асабістай нацыянальнай ідэнтычнасці кампазітара прыходзіла праз асэнсаванне сусветнай гісторыі і культуры. Дапытлівасць музыканта была надзвычайнай. У яго сястры захаваўся сшытак, які змяшчае на сваіх старонках сферу інтарэсаў мітуслівага генія. Велізарны масіў нататак з розных абласцей, слоўнікі асноўных еўрапейскіх моў, пісьмёны старажытных фінікійцаў, асірыйцаў, егіпцян, табліцы ўласцівасцей хімічных злучэнняў і фізічных цел, розныя гістарычныя даты, геаграфічныя дадзеныя, прыдуманы алфавіт і яшчэ шмат чаго іншага. Малады музыкант хацеў змясціць у сябе ўвесь сусвет, каб у будучыні ўвасобіць таямніцу бясконцасці на сваіх жывапісных палотнах. У выкананні літоўскага нацыянальнага сімфанічнага аркестра і каўнаўскага дзяржаўнага хору зараз прагучыць кантата Мікалоюса Канстанцінаса Чурлёніса «Де Профундис». Дырыжыруе Йозас Дамаркас.
Кантата для хору сімфанічнага аркестра «Де Профундис» «З глыбіні заву цябе, Господі», якую мы толькі што чулі, стала выпускной працай кампазітара ў Варшаўскім музычным інстытуце. Гэты складаны твор паказаў прафесіяналізм аўтара і стаў вяхой у літоўскай музыцы. У пачатку 20-го стагоддзя, а на двары ішоў ужо 1900 год, пачыналася станаўленне новага мастацтва, яркага, з нацыянальнымі рысамі і мясцовым каларытам. Мікалоіус Канстанцінас Чурлёніс быў яго прадвеснікам не толькі ў музыцы, але і ў жывапісе. За кантаты ўслед кампазітарам была напісана сімфанічная паэма «У лесе». Музыка Чурлёніса стала больш сумнай і павольнай, больш удумлівай і чулай. З'явілася ўзважанасць, высакароднасць і прастата. Спакой літоўскіх песень увасобіўся ў далікатнай трапяткой сімфоніі. Лес у паэме раскрываецца музычна. Праз вецер арф, цурчанне жалейкі, таямнічыя заклікі горнаў, сонечнае святло струнных. Пасля заканчэння музычнага інстытута Мікалоіус Канстанцінас Чурлёніс наведаў у Плунзе свайго апекуна князя Агінскага і падарыў яму напісаны ў яго гонар урачысты паланэз. Князь, шчаслівы ад поспеху свайго любага выхаванца, таксама зрабіў яму падарунак – выдатнае піяніна. Гэта была меж летуценняў для любога небагатага музыкі. Князь Агінскі на гэтым не спыніўся і прапанаваў Чурлёнісу прадоўжыць навучанне, але зараз ужо у Лейпцыгскай кансерваторыі, навучальнай установе, якая набыла еўрапейскую славу. На жаль, вучоба ў Лейпцыгу для літоўскага кампазітара была нядоўгай, таму што праз год князь Агінскі памёр. Чурлёніс страціў сябра, дабрадзея і настаўніка, а таксама магчымасць вучыцца далей. Спачатку ён спрабаваў падзарабіць урокамі музыкі, але грошай на аплату навучання ўсё роўна не хапала, таму яму прыйшлося сысці з кансерваторыі і вярнуцца ў Варшаву. Час у Лейпцыгу для Мікалоіуса Канстанцінаса Чурлёніса таксама не прайшоў дарма. Жывучы ў горадзе, дзе калісьці жыў і працаваў Іаган Себасцьян Бах, вучыліся Фелікс Мендельсон і Эдвард Грых, Чурлёніс праслухаў курс лекцый філосафа і псіхолага Вільгельма Вундта, таго самага, які займаўся псіхалогіяй народу і рас. Наведваў оперу і сімфанічныя канцэрты, што значна паглыбіла яго нацыянальнае асэнсаванне сябе ў свеце, пашырыла музычны кругагляд і вывастрыла крытычную інтуіцыю. Але самае галоўнае, менавіта ў Лейпцыгу ён сур'ёзна захапіўся жывапісам. З 1902 года Чурлёніс жыў у Варшаве і хадзіў вучыцца ў школу жывапісу. На жыццё ён зарабляў урокамі музыкі і яшчэ знаходзіў час падтрымліваць фінансава сваіх малодшых братоў, якія таксама жылі ў Варшаве і атрымлівалі адукацыю. Вольны час кампазітар дзяліў паміж напісаннем музыкі і сваім новым усёпаглынальным захапленнем – жывапісам, які быў проста фізічна неабходны Чурлёнісу. Многія вобразы, якія цясніліся ў яго галаве, не маглі знайсці музычнага выхаду. Яны складаліся з іншай матэрыі і патрабавалі візуальнай праявы. Патрабавалі руплівай і маруднай працы ў новай творчай прасторы. Паслухаем некалькі харавых кампазіцый Мікалоіуса Канстанцінаса Чурлёніса, якія майстар стварыў падчас навучання ў Лейпцыгу. У выкананні розных літоўскіх хораў прагучаць 3 духоўныя песнапенні кампазітара – «Глорыя», «Кірыя» і «Санктус».
Увесну 1904 года адбылася доўгачаканая падзея. Адкрылася варшаўская школа мастацтваў. Мікалоіус Канстанцінавіч Чурлёніс і яго лепшы сябар Еўгенію Шмараўскі-Дамброва сталі першымі слухачамі дадзенай навучальнай установы. Жывапіс, як раней музыка, цалкам праглынуў увесь вольны час нашага героя. Стараннай захопленасцю ён запаўняў лісты паперы і сшыткі накідамі, эскізамі і малюнкамі, капіяваў гіпсавыя фігуры ў альбомы, фіксаваў фігуры людзей, міміку і эмоцыі. Спрабаваў знайсці свой уласны стыль і почерк, хаця недзе ўнутры, у глыбіні сваёй душы Чурлёніс ведаў, якім будзе вектар яго творчасці. Ён адчуваў тое патаемнае, што выкажа пазней, калі адужае і будзе гатовы. Да гэтага часу адносіцца адна з самых вядомых ранніх работ майстра – карціна «Спакой». Мастацкае палатно пакідае моцнае, чароўнае і прыцягальнае ўражанне. Такая знаёмая ўсім гульня прыроды прадстаўлена ў сваёй максімальнай велічы. Гарысты востраў і, верагодна, рыбацкія вогнішчы нагадваюць нейкую марскую пачвару, якая толькі што прачнулася. Але гэта толькі першае ўражанне. На больш глыбокім узроўні мастак абсалютна дакладна перадаў сапраўдны стан містычнага спакою, які ўзнікае вечарам ля вады, калі сонца пачынае пакідаць дзень, які завяршыўся. Пагрузіўшыся ў жывапісную інтэрпрэтацыю быцця, майстар не забываў і пра музыку. З 1903 па 1907 год Мікалоіус Канстанцінавіч Чурлёніс працаваў над сімфоніяй мора, і калі скончыў, прысвяціў яе Браніславе Вольман, сваёй новай знаёмай, якая вельмі моцна паўплывала на жыццё нашага героя. Браніслава Вольман была маці адной з прыватных вучаніц кампазітара і вялікай прыхільніцай яго творчасці. Яна адной з першых заўважыла мастацкі талент літоўскага творцы, шанавала знаёмствам з ім і ўсяляк старалася дапамагчы. Купляючы яго карціны, яна не толькі дапамагала мастаку, які вечна маў патрэбу ў фінансах, але і захавала іх ад знікнення для будучых пакаленняў. Улетку 1905 года Браніслава Вольман запрасіла Мікалоіуса Канстанцінавіча Чурлёніса ў сумесную вандроўку на Каўказ і ў Крым. А ў 1906 годзе фінансава дапамагала кампазітару ажыццявіць падарожжа па культурных цэнтрах Еўропы. Гэта быў цэлы акіян новых уражанняў, проста неабходных для літоўскага творцы. Чурлёніс смакаваў навакольны свет, зменьваў яго віхурамі свайго таленту, нешта вяртаў задумкамі, эскізамі і палотнамі, а нешта складваў у сваім чулым і трапяткім сэрцы мастака. У знак падзякі за падтрымку Чурлёніс падарыў Браніславе Вольман карціну «Дружба», адну з лепшых сваіх работ, ясную, пранізлівую і светлую. Летом 1905 года на выставе арганізаванай мастацкай школы ў Варшаве палотны Мікалоіуса Канстанцінавіча Чурлёніса выклікалі найбольшую колькасць захапленняў. Нават знайшліся ахвочыя купіць некаторыя яго карціны. Чурлёніс быў поўны надзей і з радасцю глядзеў будучыню. Поспех паўтарыўся вясной 1906 года ў Пецярбургскай акадэміі, дзе праходзіла выстава карцін вучняў Варшаўскай школы мастацтваў. Найбольшую увагу публікі зноў прыцягнулі працы геніяльнага літоўца. У 1907 годзе Мікалоіус Канстанцінавіч Чурлёніс прыняў удзел у першай выставе літоўскіх мастакоў, якая праходзіла ў Вільні. Там ён прадставіў свае цыклы «Бура» і «Стварэнне свету». Яму горача хацелася быць карысным сваёй роднай зямлі, і ён шукаў вобласці прымянення свайго таленту на ніве нацыянальнага культурнага адраджэння. Ідучы за сваімі марамі, у 1908 годзе майстар пераехаў жыць у Вільню і заняўся грамадскай дзейнасцю, удзельнічаў у жыцці мастацкага таварыства Літвы, кіраваў народным хорам, арганізаваў другую выставу літоўскіх мастакоў і ўключыўся ў дыскусіі па будаўніцтве мясцовага палаца мастацтваў. Прапаную паслухаць некалькі народных мелодый, сабраных Мікалоіусам Канстанцінавічам Чурлёнісам і апрацаваных ім для розных выканальніцкіх складаў. Прагучаць наступныя кампазіцыі. У харавым апрацаванні мы пачуем літоўскую народную песню «Далёка за Нёманам». У выкананні аргана мы пачуем літоўскую народную песню «Ой ты лес» і варыяцыі на гэтую тэму. А таксама ў выкананні камернага аркестра прагучыць літоўская народная песня «Бяжы мой пакос».
Віленскі перыяд у творчасці Мікалоюса Канстанцінаса Чурлёніса аказаўся самым актыўным і насычаным. Станаўленне майстра ішло сямімільнымі крокамі. Ён ужо нікому не пераймаў, а выпрацаваў свой уласны самабытны стыль. Стыль мастака, які раскрывае свет з дапамогай гукаў. Стыль кампазітара, які стварае музыку пералівам і змешваннем колеру. Тады ж у Вільні у Чурлёніса здарылася вялікае каханне. Ён сустрэў маладую пісьменніцу Сафію Кімантайте. Зося, так на польскі манер называў яе наш герой, таксама марыла адраджэннем нацыянальнай літоўскай культуры і жыла ў імя творчасці і радзімы. Сэрцы закаханых біліся ў адным рытме. Іх погляды былі накіраваны ў краіну вялікага мастацтва, у свет горні і боскі. Іх шляхі перапляліся назаўжды, але ненадоўга. Наперадзе ў іх вельмі кароткае, вельмі цяжкае, хаатычнае, але і бясконца шчаслівае сямейнае жыццё. Для каханай Чурлёніс напісаў некалькі выдатных палотнаў. Цыклы «Фантазія» і «Прэлюдыя і фуга», а таксама знакамітую карціну «Саната Мора». Як і ў музычных санатах, у «Санаце Мора» вядзецца барацьба супрацьлегласцяў, тэмпаў і настрояў. Спакойны пачатак, паступовае ўзмацненне, напружанне, барацьба вятроў і вырашальны настрой твора, люты шторм у фінале. Хаос стыхіі, які раздзірае на шматкі ранімую душу майстра і адначасова, які дае бясконца і немагчымае ў зямным жыцці шчасце. Караблік выратаваны клапатлівай рукой. Восенню 1908 года з рэкамендацыйным лістом мастака Льва Антакольскага Мікалоюс Канстанцінас Чурлёніс прыехаў у Санкт-Петербург. Поўны надзей ён хацеў выпрабаваць свае сілы ў сталіцы Расійскай імперыі, у цэнтры сутыкненняў ідэй, канцэптаў і плыняў. Але не толькі творчыя захапленні сталі прычынай падарожжа Чурлёніса ў Петербург. Яму патрэбны былі якія-небудзь жыццёвыя перспектывы. Маючы адбыцца шлюб і клопат аб сям'і змушалі вечна неўладкаванага мастака змяніць характар свайго жыцця. Дзівацтва Чурлёніса выяўлялася і ў побыце. З упартай сталасцю ён адмаўляўся ад прапанаваных яму на працягу жыцця пасад. Больш за ўсё ён шанаваў сваю творчую свабоду і не хацеў звязваць сябе службай. Бо служба адбірала не толькі час, але і душэўны супакой. Служба забірала чараўніцтва жыцця і радасць быцця, без чаго майстар задыхаўся. Таму і здарылася, што прафесіянал найвышэйшага ўзроўню, які вучыўся ў лепшых кансерваторыях Еўропы, проста даваў урокі ігры на фартэпіяна. У Петербургу Мікалоюс Канстанцінас Чурлёніс пазнаёміўся з Мсціславам Дабужынскім, ужо вядомым мастаком, які маў старажытныя літоўскія карані. Сарамлівы і нясмелы Чурлёніс нечакана апынуўся пад пільным позіркам мэтраў будучай мастацкай суполкі «Мір іскусства». Гэта былі мастакі Александр Бенуа, Іван Білібін, Мікалай Рэрых, сам Мсціслаў Дабужынскі, крытык Сяргей Макоўскі. Літоўскі творца зрабіў добрае ўражанне на міраіскуснікаў, але не больш за тое. Мсціслаў Дабужынскі прадказваў у будучыні вялікі поспех і ганарары. Ён казаў, што больш арыгінальнага мастака не сустракаў, і трэба толькі пачакаць, калі глядач зразумее гэты яго новы пагляд на свет. Але ў Чурлёніса не было часу чакаць, жыць трэба было прама зараз. Давайце зноў павернемся да музычнай спадчыны літоўскага генія і паслухаем некалькі яго музычных фартэпіянных твораў. У выкананні вядомага літоўскага піяніста і музыказнаўцы Вітаўтаса Лансбергіса прагучаць наступныя кампазіцыі: п'еса «Божы анёл Друсхінкая», фуга сі бемоль мінор і прэлюдыя ля мінор.
У студзені 1909 года Мікалоўс Канстанцінас Чурлёнец і Сафія Кімантайты абвянчаліся. Наш герой, выкананы абавязку, паспрабаваў разарвацца і жыць на два гарады – Санкт-Пецярбург і Вільню, але нічога не атрымалася. Працы не было і не прадбачылася. Нават літоўская дыяспара не магла дапамагчы з працаўладкаваннем з прычыны сваёй малалікасці. Пошукі месца пад сонцам былі зневажальныя і бесперспектыўныя. Чурлёнец не ўмеў падладжвацца і паддобравацца, таму ён так і не змог прыстасавацца да сталічнага жыцця. Ён марыў жыць не выкладаннем, а творчасцю, працай мастака ці музыканта. Але яго карціны не куплялі, працу кампазітара, арганіста ці дырыжора не прапанавалі. Гледачы ў лепшым выпадку проста захапляліся навізной і смеласцю яго палоцен, паціскалі плячыма і разыходзіліся. Людзі былі яшчэ не гатовы да такой творчасці. Да Чурлёнеса ставіліся як да вельмі дзіўнага і таленавітага чалавека не з гэтага свету. Яго не ўспрымалі ўсур'ёз. Мікалай Рэрых, ужо вядомы ў тыя гады мастак, пісаў аб рэакцыі прыхільнікаў мастацкай творчасці на жывапісную творчасць Чурлёнеса ў сваіх успамінах. Ён прынёс новую, адухоўленую сапраўдную творчасць. Хіба гэтага недастаткова, каб дзікуны, носьбіты і вар'яты не абурыліся? У іх запылены ўжытак спрабуе ўвайсці нешта новае. Няўжо не трэба прыняць самыя зверскія меры да агароджы іх умоўнага дабрабыту? Памятаю, з якім скамянелым скептыцызмам чвэрць стагоддзя таму у многіх колах былі сустрэты творы Чурлёнеса. Скамянелыя сэрцы не маглі быць крануты ні ўрачыстасцю формы, ні гармонію звышана абдуманых тонаў, ні цудоўнай думкай, якая насычала кожны твор гэтага сапраўднага мастака. Было ў ім нешта сапраўды прыроднае, натхнёнае. Адразу Чурлёнец даў свой стыль, сваю канцэпцыю токаў і гарманічную адпаведнасць пабудовы. Гэта было яго мастацтва, была ягоная сфера, інакш ён не мог і думаць, і тварыць. Ён быў не наватар, але новы. Такога самародка трэба было падтрымаць усімі сіламі, а між тым адбывалася якраз адваротнае. Яго цудоўныя кампазіцыі пакідаліся пад сумневам. Падчас майго старшынства у міры іскусства шмат копій прыйшлося пераламаць за мастацтва Чурлёнеса. Вельмі спагадліва паставіўся да Бужынскі. Тонкі мастак і знаўца Александр Бенуа, вядома, глыбока адчуў зачараванне Чурлёнеса. Але нават у лепшых колах, на жаль, вельмі шматлікія не разумелі і адмаўлялі. Ілюзіі раствараліся, а турбота ўзмацнялася. Безвыходнасць атручвала ўнутраны космас майстра, прыніжала палёты яго душы і абескаляроўвала мары. Напружанне нарастала і складалася ў яго кранальным і ранімым сэрцы. Менавіта ў гэты час ён напісаў свае наймацнейшыя і загадкавыя карціны. Дыптых саната хаосу, ці, як яе яшчэ называюць, саната зорак, жывапісныя палотны ахвяра і рэкс, цар, якія эмацыйна далучаюцца да гэтага дыптыха. Гэтыя працы адрозніваюцца грандыёзным размахам. У майстра атрымалася паказаць веліч боскага тварэння. Чурлёнец нібы выйшаў у адкрыты космас і ўбачыў сусвет збоку пад нечаканым для чалавека ракурсам. І блукаючы ў бясконцых далях, ён выявіў таямнічы зорны арнамент, невядомы касмічны рытм і зорную гармонію. Тую самую гармонію, якая пранізвае светабудову і кліча пад сваё крыло ўсіх летуценнікаў, рамантыкаў і духавіццаў, прывабную для самога Чурлёнеса. Прапаную паслухаць яшчэ некалькі твораў літоўскага генія. У выкананні струннага квартэта прагучаць два канона кампазітара – канон рэ мажор і канон до мінор.
Лета 1909 года, апошняе шчаслівае лета яго жыцця, Мікалоіус Канстанцінович Чурлёніс правёў у Літве. Гэта было яго самае плённае лета. Творчаму ўздыму спрыяла блізкасць каханай жонкі Зосі. Кожны вечар яны шпацыравалі і дзяліліся фантазіямі, марамі, задумкамі. Яны былі поўныя плану на будучыню і радаваліся зносінам і сяброўству. Тады яны яшчэ не ведалі, што іхні час быў ужо на зыходзе. Увосень Чурлёніс зноў з'ехаў у Пецярбург. Ён вёз з сабой новыя карціны і новыя надзеі. Гэта была яго апошняя адчайная спроба набыць прызнанне. Пачаліся новыя пазбаўленні, расчараванні і бяссонныя ночы. Пастаяннае нервовае напружанне вымотвала душу майстра. Ён рабіўся больш замкнёным, вельмі шмат курыў, пачаў працаваць начамі. Тым часам падступная хвароба ўжо рыхтавалася абрынуцца на трапяткога і безабароннага чалавека. Яна шукала шчыліны і хутка знайшла слабое месца ў яго душы. Чурлёніса раздзірала дылема паміж экстатычнай вогненнай творчасцю, у якой ён спальваў сябе без астатку, і каласальнай адказнасцю перад маладой жонкай і будучым дзіцём. Гэтая супярэчнасць была страшным выпрабаваннем і аказалася фатальнай у жыцці майстра. Акрамя таго, Чурлёніс валодаў аголеным і лімітава-сумленным успрыманнем сусвету. Ён разглядаў навакольную рэчаіснасць глыбей і сур'ёзней, чым звычайныя людзі. Сацыяльная няроўнасць, асуджанасць і бясконцая патрэба большасці людзей паранілі і траўміравалі душу ўражлівага генія. Ён марыў аб асляпляльным і цудоўным свеце шчаслівых людзей, створаных для творчых перажыванняў і духоўных узлётаў. Але рэчаіснасць была не такой. Ён бачыў вакол сябе толькі незлічоную колькасць няшчасных істот, занятых вечным пошукам грошай на пражытак і пагружаных у кашмар бытавой мітусні. Яго душэўная раўнавага паступова ссоўвалася ў бок хаосу, а творчасць станавілася ўсё больш апантанай. Цэлымі начамі ён працаваў над новымі праектамі, але нешта канкрэтнае не выходзіла з-пад яго пэндзля. Майстра накрыла дыянісійскае мільгаценне вобразаў. Народныя ўзоры ў яго эскізах бурна перапляталіся з нотамі, фарбы змешваліся з рытмічнай працягласцю, а колеры з музычнымі памерамі. Выпадковыя сведкі бачылі, як Чурлёніс вычэрчваў вензеля, кружочкі і іншыя мудрагілістыя знакі на прадметах хатняй абстаноўкі. Уся рэальнасць ператварылася для яго ў палатно. Цень хаосу няўмольна згушчаўся. Зараз мы паслухаем яшчэ некалькі цудоўных твораў Мікалоіуса Канстанціновича Чурлёніса. У выкананні струннага квартэта прагучыць фуга фа мінор кампазітара. І ў выкананні піяніста Хайка Мелікяна мы пачуем дзве фартэпіянныя мазуркі літоўскага генія мі бемоль мінор і сі мінор.
пачатку 1910 года Сафія забрала няшчаснага мужа са сталіцы і адвезла ў бацькоўскую хату ў Дрыцкіненкаі. Пасля невялікага паляпшэння хвароба адбрынулася зноў, ужо з большай сілай. Пачаліся доўгія пакуты мастака па санаторыях, клініках, лякарнях. У некаторых установах яму забаранялі маляваць, але гэта не дапамагала. Ад бессэнсоўнага баўлення часу засмучэнне толькі пагаршалася. Не выратавала Чурлёніса і нараджэнне дачкі Дануты. Яно прайшло для яго практычна незаўважаным. Але ў гэты ж час, пакуль майстар змагаўся з хваробай, яго карціны пачалі сваё трыумфальнае шэсце. Выставы ішлі адна за адной у Маскве, у Санкт-Петербургу, у Вільні. Імя Чурлёніса паступова стала папулярным у шырокіх мастацкіх колах, а яго самога завочна прынялі ў таварыства «Мір іскусства». Прызнанне творчасці літоўскага генія прыйшло, але са спазненнем. Пачатак 1911 года Мікалоўс Канстанцінас Чурлёніс правёў у клініцы для псіхічна хворых. Да канца зімы яго стан пагоршыўся. Няшчасны мастак дажыў да вясны, гэта была яго любімая пара года, якая дае сілы і заахвочвае да творчасці. Нягледзячы на забароны, прама ў бальнічным адзенні Чурлёніс адправіўся на спатканне з вясной у цяністы парк. Ён удыхаў свежае паветра, атрымліваў асалоду ад яго і радаваўся як дзіця. Але знясілены арганізм кампазітара застудзіўся і не змог зладзіцца з новай пошасцю. У клініку прыехалі ў той жа час Сафія і сяброўка ўсяго жыцця кампазітара Марыя Мараўская, але яны заспелі Чурлёнісу ў непрытомнасці. І 10 красавіка 1911 года майстар памёр ад запалення лёгкіх. Супакоілася душа мастака, якая мяталася. Сціхлі задумы, мары, ўражанні, якія ён збіраў і складваў у сваім добрым і палымяным сэрцы. Перад тым, як развітацца з вамі, паважаныя слухачы, мне б хацелася выказаць яшчэ некалькі выніковых думак аб героі нашай сённяшняй праграмы, аб літоўскім геніі Мікалоўсе Канстанцінасе Чурлёнісе. Яго мастацтва апярэдзіла свой час. У пачатку 20-го стагоддзя, калі ён ствараў свае жывапісныя палотны, толькі нямногія змаглі зразумець яго геніяльнасць. Вядомы рускі мастак сябар Чурлёніса Мсціслаў Дабужынскі пісаў: «Творы Чурлёніса перш за ўсё ўражвалі сваёй арыгінальнасцю і незвычайнасцю. Ён ні на каго не быў падобны. Крыніца яго натхнення здавалася глыбокай і таямнічай. У творчых парывах Чурлёніса, акрамя музыкі і жывапісу, злучаліся і розныя светы, бачны і нябачны, дольны і горні, рэальны і містычны. Свет фантазій, мрояў і летуценняў укараняўся ў жорсткую прастору абумоўленасці і рацыяналізму. Імпульс свабоды рассоўваў і пераўтвараў дэтэрмінацыі бязлітаснага року. Свабода духу прадзімалася ў кожным узмаху яго пэндзля або смычка. Мікалоўс Канстанцінас Чурлёніс пражыў усяго 35 гадоў, але інтэнсіўнасць яго жыцця была надзвычайнай. Ён адзін з нямногіх творцаў таго часу увасобіў даўнюю мару мастакоў сярэбранага стагоддзя. Я маю на ўвазе кампазітараў, паэтаў, пісьменнікаў, актораў, тэатральных дзеячаў, мастакоў. Літоўскі геній ажыццявіў сінтэз мастацтваў. Пры жыцці некаторыя звалі яго дылетантам, самавукам і выскачкай. Іншыя нават не сумняваліся ў яго геніяльнасці. Трэція лічылі, што яго талент мяжуе з апантанасцю. Мастакі лічылі яго добрым музыкам, а музыканты нядрэнным мастаком. Меркаванне наконт таленту Чурлёніса настолькі палярнае, што цяжка арыентавацца толькі на даследаванне яго творчасці. Трэба самому стаць гледачом і слухачом майстра. Самому трапіць у створаныя ім жывапісныя і музычныя фантазіі. Але гэта непроста, неабходна ўменне раскрыцца насустрач бязмежнай радасці, імя якой жыццё. Для ўсіх слухачоў гэтай перадачы гучыць музыка Мікалоўса Канстанцінаса Чурлёніса. У фінале нашай сустрэчы ў выкананні славацкага філарманічнага аркестра пад кіраўніцтвам Йозаса Дамаркаса будзе выканана сімфанічная паэма «У лесе» геніяльнага літоўскага кампазітара. Дзякуй за ўвагу і да новых сустрэч у чарговым выпуску культурна-асветніцкага цыкла «Класіка для ўсіх». Слухайце толькі якасную музыку і ў добрым выкананні.